Адкіньма, калі людзі нас за праўду ненавідзяць, прабачайма ўсім варожасць, у небе наша ўзнагарода. Жыві Евангеллем у жыцці штодзённым і, узяўшы крыж, выходзь на шлях Хрыстовы. Жыві Евангеллем з любоўю ў сэрцы, каб свет дабро, спакой і радасць несці. Нашы планы і надзеі былі марнымі не раз, толькі Божа міласэрнасць прывядзе да мэты нас. Езу, Табе веру з малку дзён маіх, Езу, Табе веру, хоць свет кпіць з такіх. Я Твая уласнасць, збаў мяне, прашу, і ў апецы чулай май маю душу. Я Твая уласнасць, збаў мяне, прашу, і ў апецы чулай май маю душу. Вера ў Божу міласэрнасць дае ўпэўненасці нам, што за намі ў часе смерці нашай прыйдзе Езус сам. Езу, Табе веру з малку дзён маіх, Езу, Табе веру, хоць свет кпіць з такіх. Я Твая уласнасць, збаў мяне, прашу, і ў апецы чулай май маю душу. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Падчас гэтай святой імшы малюся ў інтэнцыі Марыі Ігнатовіч і Святланы Ступакевіч, якія дзякуюць Пану Богу за пражытыя гады, за атрыманыя дары і ласкі. У гэтых днях перажываюць свае дні нараджэння. Молімся за іх і просім аб далейшым благаслаўленні Божым, патрэбных ласках, благаслаўленні, апецы Найсвяцейшай Панны Марыі, дарах Духа Святога. Для іх таксама, для іх сем'яў і блізкіх. А каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя слабасці і грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, крыніца усялякага добра, выслухай нашы пакорныя просьбы, асвяці наш розум, каб мы пазналі тое, што праведна, і з Тваёю дапамогаю гэта выконвалі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Чытанне першай кнігі Валадарстваў. У тыя дні высах паток, каля якога жыў Ілля, бо ў краіне не было дажджу. Тады скіраваў Пан слова да Іллі, кажучы: «Устань, ідзі ў Сарэпту Сідонскую і там застанься, бо я загадаў там адной удаве, каб цябе карміла». Ён устаў і пайшоў у Сарэпту. І калі падышоў да брамы горада, з'явілася перад ім удава, якая збірала дровы, і паклікаў яе, кажучы: «Прынясі мне трохі вады ў збане напіцца». Калі яна пайшла прынесці вады, ён крыкнуў услед: «Вазьмі, прашу, для мяне і кавалак хлеба». Яна ж адказала: «На жыццё Пана, твайго Бога, не маю печыва, толькі жменю мукі ў кадушцы і троху алею ў збане. Вось збяру некалькі кавалкаў дрэва і пайду, згатую сабе і майму сыну, з'ямо гэта і памром». Ілля сказаў ёй: «Не бойся, але ідзі і зрабі, як сказала. Толькі спачатку зрабі невялікі праснак для мяне і прынясі мне, сабе ж і сыну зробіш потым. Бо так кажа Пан Бог Ізраэля: кадушка мукі не скончыцца і збан алею не апусцее аж да дня, калі Пан спашле дождж на зямлю». Яна пайшла і зрабіла, як сказаў Ілля, і штодня елі ён, яна і дом яе. І так было кожны дзень. Кадушка мукі не скончылася, і збан алею не апусцеў паводле абяцання, якое Пан даў праз Іллю. Гэта слова Божае. Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Калі я клічу, пачуй мяне, Божа, справядлівасць мая, Ты вывеў мяне з уціску. Змілуйся нада мною і пачуй маю малітву. Сыны чалавечыя, дакуль жорсткімі будуць вашыя сэрцы? Чаму любіце марнасць і шукаеце няпраўды? Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Ведайце, што Пан учыніў цудоўным свайго вернага. Пан чуе, калі яго клічу. Дрыжыце і не грашыце. Разважайце ў сэрцах вашых на ложах сваіх і маўчыце. Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Многія кажуць: «Хто пакажа нам добрае?» Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Больш радасці ты даў майму сэрцу, чым падчас багатага ўраджаю пшаніцы і віна. Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя. Уя. Няхай святло вашае так свеціць перад людзьмі, каб яны бачылі вашы добрыя ўчынкі і праслаўлялі Айца вашага, які ў нябёсах. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Вы соль зямлі. Калі ж соль страціць смак, то чым пасоліш яе? Яна ўжо ні на што не прыдасца, хіба што выкінуць яе прэч на патаптанне людзям. Вы святло свету. Не можа схавацца горад, які стаіць на вяршыні гары, і, запаліўшы свяцільнік, не ставяць яго пад пасудзінаю, але на свечніку і свеціць усім, хто ў доме. Няхай святло вашае так свеціць перад людзьмі, каб яны бачылі вашыя добрыя ўчынкі і праслаўлялі Айца вашага, які ў нябёсах». Гэта слова Пана. Хвала табе, Хрысце. Праслаўляем нашага Айца, які ў нябёсах, і ўзносім да Яго пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён быў соллю зямлі і святлом свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны адчынілі дзверы сваіх краін Хрысту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія жывуць у цемры бязвер'я, каб яны ўбачылі святло нашых добрых учынкаў і праславілі Айца, які ў нябёсах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за парафіі, дзе будуюцца касцёлы, каб яны дачакаліся свайго светача, які асветліць іх мясцовасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб патрэбныя ласкі, Божае благаслаўленне, апеку Найсвяцейшай Панны Марыі, усіх неабходных дарах і ласках у жыцці для Марыі Ігнатовіч і Святланы Ступакевіч, а таксама для іх родных і блізкіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы не страцілі евангельскага смаку солі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Праслаўляем Цябе, наш Ойча, і просім: дазволь усім Тваім вернікам быць соллю зямлі і святлом свету. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Божа наш Ойча, просім, прымі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плады зямлі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі ўсё, што мы ад Цябе маем у жыцці. Нашую радасць, боль, працу і любоў. Просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Божа наш Ойча, глянь ласкава на нашае служэнне, прымі дары, якія мы Табе складаем, і ўмацуй нас у любові праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амен. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, Як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлёны паўсюдным Касцёлам, бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Ты хлеб памножыў на пустыні, Божа, каб мы ў шляху да неба сілы мелі. Ты маннай стаў вандроўнікам галодным, для тых, што вечна быць з табой хацелі. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлёны паўсюдным Касцёлам, бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Ты нас сваімі назавеш сябрамі, калі мы зробім, што Ты загадаў нам, што ж без Цябе ўчыніць мы можам, Пане, бо Ты для нас жыццё і спадзяванне. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлёны паўсюдным Касцёлам, бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Ціхі і пакорны, сэрца мне зрабі да Твайго падобным. О, Езу, ціхі і пакорны, сэрца мне зрабі да Твайго падобным. О, Езу, ціхі і пакорны, сэрца мне зрабі да Твайго падобным. Молімся. Міласэрны Божа, няхай гаючая ласка Эўхарыстыі вызваліць нас ад схільнасцяў да зла і вядзе на шлях цнотаў праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дзякую за супольную малітву. Прыміце з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О, найсвяцейшая гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амен. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, ва ўлонні Дзевы Маці Духам Святым створанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, са Словам Божым істотна з'яднанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, бязмежнай велічы, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, святыня Бога, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, сяліба Найвышэйшага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, доме Божы, брама неба, змілуйся над намі. Сэрца. над намі, Сэрца Езуса, справядлівасці і любові скарбніца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дабрыні і любові поўнае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усіх цнотаў глыбіня бяздонная, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усялякай хвалы найдастойнейшае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Валадар і з'яднанне усіх сэрцаў, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім уся паўната боства, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, упадабанне Айца Нябеснага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, прага адвечных вышыняў, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівай вялікай міласэрнасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае ажно да смерці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзідай прабітае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца усялякага суцяшэння, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрасенне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых. Змілуйся над намі, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу ціхі, пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся, усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Езу, наймілейшы адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць і Табе належаць хочам. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца найсвяцейшаму сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр, адары касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду, учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло да нас збаўленне. Яму хвала і пашана навекі. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага жыцця святла. Амен. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Хай будзе чэсць і хвала і слаўленне Езусу, чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна. вечна, Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне, Езусу чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна, Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне, Езусу чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна, Езусу чэсць і хвала. Прагну быць з табой, прагну жыць з табой, праслаўляць імя Тваё святое. Маеш для мяне планы дзіўныя, мой Ойча, Божа мой. Прагну быць з табой, прагну жыць з табой, праслаўляць імя Тваё святое. Маеш для мяне планы дзіўныя, мой Ойча, Божа мой. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амен. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амен.